Христос сапраўду воскрес, аллилуйя, Яму хвала и панаванне праз усе веки вечные, аллилуйя. Христос воскрес, Сапраўды воскрес, Христос воскрес, сапраўды воскрес, Христос воскрес. сапраўды воскрес. Паслухмяныя гэтаму закліку пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрэслым Христом, каб вызнаць нашу веру і у яго перамогу над смерцю і д'яблам. У воскресламу Христу, прысутнаму сярод нас у найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства.
Пане, хвала вічна, небо і земля співає, Тобі, Ойша, віковічний, Тобі, Боже, всі аньоли, з ними моці і небеси, херувими, серафими, їм хвали одвічні узносять. Святий, святий над святими, Бог могутний і ласкавий, над землею і небом слине необсяжность Твоей славы, и апостолы, и учни, хор пророков полных хвалы, зими мучеников лучность отдают Тебе пошану. Усугучным хоры льется по усей земли навколо. Тебе хвала з наших серцев, спев святый Твоего костела, Сына с Духом сутешения, величайца промнистай, прославляя все створение, володар хвалы Ты, Христе, просвяки учить неспынно, Слышно славить Твои славы. Пане, от усіх провинов, заховать нас будь ласкавый, как же выбавить свет целый про свои святые раны, Сына Отца с предвечный телом Ты принял во лоне Паны, зруйновал Ты брамы смерти, покрыжией вырвал жало, как для всех, кто у Тебе верит, радость вечная зазяла. Праворучайся у славе, трон Твой избавца наш одиный, придет снова тулю яви, как судить людские чины. Грешным Ты не дай загинуть, будь нам збавцей не суддею, и обмый нас от провинов дорогой своей кровью, со святыми в бляску моцы заховай Твоих обраных. Пане, збав народ Твой просим, благослов своих подданных, шляхом нас веди беспечным у небесный Иерусалим. Тебе, володар одвечный, мы что денно
прославляем. Не покинь же своего люду, по небес Твоей опеки, пану веру дык не буду, а соромленный навеки. Пану веру дык не буду, а соромленный навеки. Небо и земля радуются, аллилуйя. К воскресению Твоему, Христе, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты праз пасхальную вяру Христа дал своему народу збавление, одари Его щедро своими дарами, каб ён досягнув повноти свободи і отримав радость вечного життя, якую дозволяєш йому спознать на землі праз Христа Пана нашого.
будь завсёды похвалений, всеми нами прославлений, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похвалений, всеми нами прославлений, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похвалений, всеми нами прославлений, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Падчас імшы нядзелі Воскресення Пана мы дзякуем Богу за новае жыццё, крыніца якога ва Воскресенні Христа нашага Збаўцы. Разам з усім касцёлам спяваем гімн праслаўленням. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, Прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворучайца. Смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, С Духом Святым ухвали Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты ў сённяшні дзень праз Твайго адзінароднага Сына перамог смерць і адчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні просім, каб святкуючы ўрачыстасць з мёртвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця ў святле вечным праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Сідайте.
інтэнцыі гэтай святой імшы молімся ў інтэнцыі ружы святой Тэрэсы дзіцятка Езус. Просім Божага благаслаўлення, заступніцтва панны Марыі Яйца Фабіяна, здароўя для Тэрэсы Беланоўскай з нагоды дня нараджэння і ўсякіх Божых ласк для яе сям'і. Молімся аб хутчэйшым выздараўленні Божым ласцы апецы Маткі Божай Яйца Фабіяна для Васілісы і Аллы, Божай ласкі, заступніцтва Божай Маці і слугі Божага Яйца Фабіяна для Евы, дароў Духа Святога для лекараў, вытрываласці і здароўя для Марка, Веранікі і Сергея. Просім нябеснага валадарства для Тацяны. Читание книги Деяў апостолаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанага Янам, як Бог намасціў Духом Святым і моцай Езуса з Назарету, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх, апанаваных д'яблам, бо з імі быў Бог. І мы, сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спершу Богам, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыў у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божае. Які Пан учиніў, будем радавацца ў ім. Вось дзень, які Пан учиніў, будем радавацца ў ім. Хваліце Пана, бо ён добры, бо навекі міласернасць Чытанне паслання святого апостола Паўла да Каласянаў. Браты, калі ж вы уваскрэслі з Христом, шукайце таго, хто ў вышынях, дзе Христос сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ў вышынях думайце, а не пра зямное, бо вы памерлі, і жыццё вашае схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христос, жыццё вашае,
тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Гэта Слова Божае. Радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославления дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поеднал зайцом нас, смыл грехи провины. У бои великим смерть життё сустрела, хоть помер усё ж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что было в дорозе, у вас кровь живый он, годе быть в тревозе. Этому анёлы свідками там стали, толькі полотноды вопратка ляжали. У вас кровь жо Христос, Пан мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд правдивы, смерти пераможца, будь жалітасцівы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пасха нашая Христос, охверованный за нас, тому будем святковать у Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала. Хвала Тебе, Пане. У першы дзень тыдня Марія Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго. Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам, і другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Захлянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў, і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму ўваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе.
Сядайте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, я хотел бы так само, вчора мы читали віншаванне нашего председателя райвыканкама з нагоды сённяшніх святаў. Я сегодня хотел бы зачитать так само віншаванне нашего митрополита Юзефа Станеўскага, які віншуе ўсіх нас з святамі у Воскресення Пана. Сьогодні Єсус воскрес, неподвладним смерті став, шлях до небес нам показав. У воскресении Христа это наша надея, это надея всего человечества, всего свету. Костел з радостью обвящає гэтую надею, якую Бог зрабіў моцнай и пераможнай. Сегодня мы вітаемся, Христос воскрес, и от кожного хочем почуть у отказ сапраўды воскрес. Бо таким чином мы сведчым, что мы христиане, люди доброй воли. Христос живе и хоча, каб і ты жив. Кожны, хто дозволяє у воскреслому Христу докрануться своего сердца, становится молодым. Молодостью Иисуса Христа, який з'являється найпригажейшей молодостью гэтага свету. Будем же сапраўднымі сведками нашей веры во воскреслого Пана. Нехай пасхальная таямніца, якая уславляе моц збаўчай любові Христа, умацуе нашу веру у Яго прысутнасць сярод нас, ідучы па жыцці. Давайте па прыкладзе апостолаў Марыі Магдалены з раніцы ў воскресення пойдзем з гэтай радаснай навіной насустрач нашим братам і сёстрам, каб яны паверылі ў Христа і Яго воскресення. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца ў грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. У воскрес Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Віншуючы з радасным святам надзеі, давяраю ўсіх вас, Маці воскреслага Пана, Богородицы, Марыі, благословляю. Так само памятаем, што учора быў дзень нараджэння нашага митрополита. Будем просить Яго, каб Бог одарыў Яго усімі патрэбнымі ласкамі. Так само сегодня есть послание митрополита на сегодняшний день. Это было такое віншаванне. Умилованные верники, дорогие браты и сестры, люди доброй воли. Вітаю вас, умилованные браты и сестры, у гэты самый урачысты дзень літургічнага года. Вось настаў яшчэ адзін вялікдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі вербную нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Езуса Христа ў Иерусалим, падрыхтаваны людзьмі. А сёння, пасля вялікага тыдня, мы святкуем нядзелю Воскресення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Христа, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэты трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Ён адбываецца без сведкаў. Папа Бенедыкт XVI сказаў, што праўда пра Воскресення – гэта першая праўда, у якую мы верым, і першая, дзякуючы якой мы верым. Вера, гаварыў гэта вялікі тэолог, нараджаецца з асабістай сустрэчы з воскреслым Христом і становіцца ўздымам мужнасці і свабоды, які прымушае нас абвяшчаць усяму свету. Езус воскрес і жыве вечна. Езус хоча, каб мы верылі ў Яго, каб дазволілі Яму весці нас, каб мы жылі з Ім, становячыся ўсё больш падобнымі да Яго і ўсё больш праведнымі. У воскресення Христа гэта наша надзея, гэта надзея ўсяго чалавецтва, ўсяго свету. Сёння Касцёл з радасцю абвяшчае менавіта гэта. Ён перадае надзею, якую Бог зрабіў моцнай і непераможнай, уваскрашаючы Езуса Христа з мёртвых. Ён перадае надзею, якую носіць у сваім сэрцы і якой жадае падзяліцца з намі. Сёння Касцёл успамінае гэтае сведчанне таксама святого Пятра, каб паказаць нам моц у воскресення. Езус, выходзячы з магілы, пераадольвае усе межы.
Иисус Христос вызволяя нас от страху, смерти, и тем самым вызволяя нас от усяляких человечых страхов. Страхов перед хворобой, несчастьем, переживанием розных терпений и несправедливости. Это так само дозволяє нам переодолювати межі у нашому релігійному житті. Може, когось з нас переслідує ніякий грех, тяжкий чи легкий, від якого ми давно маримо визволитися. Воскреслий Пан дає нам силу і надію на перемогу, визволяє нас від усілякого зневолення греху, бо Він наш володар і наш збавця. Кажучи, супокой вам, з мертвих осталих Христос, усяляє сполохані душі апостолів одвагу, незвичайну одвагу, тую ж одвагу, яку Він упершиню дав їм під час бури на озері. І Він сказав їм тоді: «Я з вами, не бойтеся». Іншими словами, «Я есть Бог, моя одвага – это ваша одвага, не бойтеся, будьте моцними моєю одвагой». Воскреслий Єсус пропонує і нам тие ж дари, тільки ми повинні розпізнати і прийняти їх одважно, не боючися прийняти гэты щодрий дар від Пана, який перемог смерть. Брати і сестри, евангеліста Ян і Лука, описуючи з'явлення воскреслого Пана апостолам, підкреслюють, що на початку зустрічі Єсус показав їм пробитые руки і бок. «Поглядите на мої руки і ноги», – каже Він, наполоханим і устривоженим апостолам. Сапраўды, чаму воскреслий Єсус з'являється з ранами на тілі? Чаму Він їх показує? Може, каб підкреслити реалістичність своїх терпіннів, від яких засталися гэтыя рани. Святий Антоній Падуанський зв'язує гэта з текстом Ісаї со Старого Заповіту. Сказав Сіон: «Покинув мене Пан, і Бог мой забувся про мене». Ці може жанчына забыть свое немаўля, нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Вось я падкрэсліў, я накрэсліў цябе на далонях маіх. Гэта цытата з кнігі прарока Ісаі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая пераўзыходзіць чалавечую любоў. Нават калі зямная любоў маці падвядзе, Божая любоў нязменная, а чалавек, падкрэслены на далонях Божых, гэта сімвалізуе вечную памяць і клопат Бога пра нас. Гэты фрагмент Бібліі запэўнівае нас, што Бог не адварочваецца ад чалавека за яго слабасцяў і памятае пра нас незалежна ад абставінаў. Бог накрэсліў імя кожнага чалавека на сваіх далонях. Гэта значыць, што чалавек для Бога надзвычай каштоўны, што Бог заўсёды памятае і думае пра нас. Гэта пасланне пра Божую любоў, якая больш трывалая, чым нават самая моцная чалавечая сувязь. Вельмі сімвалічна пра гэта разважаў узгаданы ўжо святы Антоній Падуанські. Каб нешта запісаць, казаў ён, патрэбная папера, чарніла і пяро. Бог, каб не забыць пра чалавека, запісвае імя кожнага з нас на далонях Хрыста у якасці чарніла, ён выкарыстоўвае кроў Езуса. Святы Аўгустын гаварыў: «Рэзурэкцыю Доміні спес ностра», у воскресенье Пана наша надзея. Гэтым сцвярджэннем вялікі біскуп растлумачыў усім, што Езус уваскрос, каб мы не паддаліся роспачы, думаючы, што са смерцю жыццё канчаткова заканчваецца. Христос уваскрос, каб даць нам надзею. У воскресенье Христа, які перамог смерць, становіцца для нас заклікам. Варта ахвяраваць усё дзеля настаўніка з Назарэту, бо ён з'яўляецца крыніцай, сэнсам і завяршэннем жыцця кожнага з нас. Браты і сёстры, сёння мы вітаемся. Христос уваскрос, і ад кожнага хочам пачуць адказ: сапраўды уваскрос. Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне. Это значыць, што мы належым да Христа, да Яго праўды і да Яго валадарства. Христос уваскрос, Христос жыве, і Он жыве і хоча, каб і ты жыў. Кожны, хто дазваляе воскресламу Христу дакрануцца
свайго сэрца, казаў папа Францішак, становіцца маладым маладосцю Езуса Хрыста, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Будзем жа і мы сапраўднымі сведкамі нашай веры на ўваскрослага Пана. Няхай Еўхарыстыя, пасхальная гасціна, якая услаўляе моц збаўчай любові Хрыста, умацуе нашу веру ў Яго прысутнасць сярод нас. Ідучы па жыцці, давайце па прыкладзе апосталаў казаць сваім бліжнім, што Христос палюбіў іх аж да ахвяры са свайго жыцця, што Ён памёр за іх, а на трэці дзень уваскрос і жывы. Давайце з любоўю па прыкладзе Марыі Магдаліны з досвідку з мёртвых паўстання пойдзем насустрач нашым братам і сёстрам, каб яны паверылі ў Хрыста і Яго васкрасенне. Няхай любоў растлумачыць ім усё, каб яны, як і мы, пазналі і паверылі ў любоў. Віншую з радасным святам надзеі, давяраю ўсіх вас, Маці Воскрослага Пана Богородицы Марии, благословляю імя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Арцебискуп Юзеф Станевский, митрополит Минска, Могилевский. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога, Отца, У гэты дзень Уваскрасення Пана, поўны хвалы і радасці для ўсяго Касцёла, узнясём нашыя малітвы да Бога Отца. Молимся за святый костел, каб ён мог обвещать усім людям правду о перамозе Иисуса Христа над смертью. Тебе просим. Молимся за усіх святароў, каб наследуючыя апостолаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовой аўчарні. Тебе просим. Молимся, каб воскрослы Христос стаў да ўсяго свету, дорогу да досягання сапраўднага спакою. Тебе просим. Молимся за людей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло воскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Тебе просим. Молимся за хворых і терпящих, каб раз удзел у Христовым крыжы, яны спазналі суцешэнне воскрослага Христа. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Тебе просим. Ружа Святой Тереса, Дзіцятка Езус, просіць Божага благословлення, заступніцтва Панны Марыі і Айца Фабіяна
Здоров'я для Тереси Білановської з нагоди дня народження і її сім'ї Тебе просим. Молимся об худшейшем выздоровлении Божьей ласце опецы Матки Божией Отца Фабьяна для Василисы и Аллы Тебе просим. Божьей ласки, заступництва Божией Матери, слуги Божьего Отца Фабьяна для Евы, даров Духа Святого для лекаров, вытрывалости и здоровья для Марка, Вероники и Сергея Тебе просим. Просим небесного володарства для Татьяны Тебе просим. Молюся за всіх охирадавців нашого костюла, всіх справ наших, нехай Христос Пан благословляє, заховає і стереже кожного Тебе просим. Боже, Ти про смерть і воскресіння Своєго Сина заключив заповідь з чоловіцтвом. Вислухай наші молитви, ученикам наші вчинки завсюди були згодні з вірою, якою визнаємо про Христа Пана нашого. Амен. Сідайте. Христос Пан, повставши з гробу, Алілюя, Алілюя, радость дав своєму народу, Алілюя, Алілюя, дав життю безшкодування, Алілюя, Алілюя, тіля грішних рятування, Алілюя, Алілюя. В этой день радость отцина, Алілюя, Алілюя. Прославляй Божого Сина, Алілюя, Алілюя. Бога в Тройці визнаваймо, Алілюя, Алілюя. Честь і хвалу отдаваймо, Алілюя, Алілюя. Молитеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, а і Отець усемогутним. Милосердный Боже, наполненный великодной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой костел отраджается до нового життя и отрымливает дивосный посилок праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серце. возносим и до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Благодать и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты день, больш урочисто обвещали Твою хвалу. Коли Христос быв ахвярованы, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахи свету, и Своею смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життё про Своё з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа,
а хоры анёлаў разом з усімі святымі спявають Табе гімн хвали, няспинна скликаючи. Святий, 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 Пан Бог Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и нас неспинно збираешь народ свой, ка до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім Костьолом у найсвятейший день з мертвих повстання Пана нашого Ісуса Христа, праз Його покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом и кровью Сына Твоего нашего Пана Ісуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таемница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прым яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвятейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзефом и ее обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святыми Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папам нашим Львом XIV, біскупам нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый да просьб Бог этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер,
і всіх, хто власці Твоей дышаў з гэтага свету. Милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ими завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз яко дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Иди сюда, Артем. Супокой с Тобою. Иди сюда. Супокой с Тобою. Супокой с Тобою. Это предание тела и крови нашего Иисуса Христа. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, подари нас упокої. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Хто вчора вечером был у коммунии, может приступать до коммунии сегодня другий раз.
востоку полным огню. Ты, что сядешь на троне сапфира, духов небесных окруженных хором, Боже, хвалы вечной. Гэтаю день, які даў нам Пан, радуйтеся, веселитесь
свету грехи. Он показал свою моц, колись неволен и перемог. Славлю Тебе, аллилуйя, бо меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебя,
Молімся, Боже, ховай завсёды костел Твой своей отцовской опекой, кав обновленный пасхальными сакраментами, и Он досягнул хвалы из мертвых повстания, раз Христа Пана нашего. Сядьте на хвилину, дорогие браты и сестры. Я так само усіх віншую со святом у Воскресіння Пана. І як сьогодні так само, бачите, у посланні своїм митрополит вспомнив слові Бенедикта XVI, Христос у воскрес, це сапраўды воскрес, але повинно бути особистое споткання з Христом. Особистое споткання, бо тільки усклик і тільки заклик до гэтага, ось до події, яка сталася з Христом, мало. Треба, каб адбылося асабістае. То есть, ці ты верыш, што ты уваскрэснеш. Вось гэта і ёсць асабістае спатканне з Христом. Поэтому жадаю кожнаму, каб у сваёй веры, у сваім штодзённым жыцці перажываў гэтую асабістае спатканне з Христом і праз малітву, і праз штодзённае жыццё. Паважаныя, гэта нядзеля называецца Белая нядзеля. Асаблівая нядзеля, калі мы кожны дзень, як кажу, молімся і просім праз Езуса Христа у воскрослага асаблівым чынам. Наступная нядзеля, нядзеля Божай міласэрнасці. Святая імша будзе, як заўсёды, у нядзелю. Кожны дзень будзе імша у нас увечарам о 19 гадзіне. Запрашаем, хто жадае. Заўтра таксама будзе імша і ў 9 гадзіне. Вось, тоже так само запрашаем. І далей уже будем даваць аб'явы, што на наступныя тыдні, наступныя часы будзе. Але я хочу шчыра таксама яшчэ раз, таму што вельмі дзякую вам за ваши ахвяраванні на арган. Вельмі дзякую усім сапраўды, хто дапамагаў вось за гэты перыяд, і калі была установка, гэта сапраўды такі час быў цяжкаваты, напружаны і для парафіі ўсёй, і для ўсіх нас, але мы зрабілі гэты арган, ён прыгожа грае. Я яшчэ раз хочу падзякаваць пані Лене, што яна так смела падыходзіць да гэтага, бо гэта, знаеце, адно граць на вось гэтых клавішных інструментах электрычных, а другое граць на аргане сапраўдным духавым. Але вельмі хораша гучыць арган разам з, забыўся, это не скрипка, забыў, як называецца. Да, вось са скрипкой, видите, як прыгоженька гучыць вельмі. Да, это нехай Боженька благословляе ўсіх. Дзякую вам шчырае. Гэта вельмі важна. Дзякую вам за ахвяраванні вашы, за цярплівасць, як кажуць, за малітву на працягу асабліва гэтага апошняга тыдня, за тое, што стараліся давесці да споведзі сваіх родных, блізкіх. Нехай Боженька благословляе. Але помніце, што велікодны час продолжается, а у прыказанні касцёльным гучыць у часе велікодным быць у споведзі і прынимаць святую камунію. Велікодны час заканчивается урачыстасцю Святой Тройцы, поэтому старайцеся, каб пабылі ў споведзі, асабліва хворыя, немоглыя у гэты час. Ксёндз каб даехаў па споведзі. Чаму? Таму што гэта і прыказанне прынаймні раз у год спавядацца, прынаймні. То есть, калі хто гэта не чыніць, чыніць даволі цяжкі грэх і цяжкі смяротны грэх. Поэтому постарайтеся быць з Богом, і нехай Бог вас благословляйте. Прыміце Божае благословленне. Пан з вами. Схіліце головы на благословленне ў сённяшнюю пасхальную урачыстасць. Нехай благословіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз уваскрасення свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, нехай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, нехай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Нехай благословіць вас Бог усемагутны,
а Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуєм Пану Богу, алілуя, алілуя. О, Фабиану. Фабіяне, наш чудотворця, став першими оборонця, наш час спавлення покажи, край наш одліва бережи. Фабіяне, наш чудотворця, став першими оборонця, нам шлях спавлення покажи, край наш одліва бережи. Фабіяне, наш чудотворця, став першими оборонця, нам шлях спавлення покажи, край наш одліва бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служінням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки й хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амен. Радуйся, небо, владарка, покой, кому ти єсть маті, з мертвих повстав злобна слава,
Ничего страшного, ты хотя бы начни. Ну, конечно, оно играется, так, знаешь, что так с напрягом. Это я с напрягом, она не с напрягом меня зовут. Нет, я имею в виду, что с этим. Давай. Давай. Да, но только он тут, его тут не надо.